Уборачная на Віцебшчыне па вобласці ўбрана каля 40% плошчаў. За суткі хлебаробы намалочваюць больш за 45 тысяч тонн збожжа. Як працуе бізнес на перыферыі? Ва ўрадзе краіны дапрацоўваюць дакументы, якія закліканы стымуляваць дзелавую ініцыятыву ў рэгіёнах. Гістарычныя помнікі ў добрыя рукі. Адразу два будынкі дарэвалюцыйнай забудовы прададзеныя з аўкцыёнаў у Віцебску. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Уборачная на Віцебшчыне паступова набліжаецца да свайго экватара. Па вобласці ўбрана каля 140 тысяч гектараў, 40% плошчаў. За суткі хлебаробы намалочваюць больш за 45 тысяч тонн збожжа, а ўсяго ў засекі засыпана 446 тысяч тонн хлеба новага ўраджаю. Па тэмпах уборкі лідзіруюць гаспадаркі Бешанковіцкага, Глыбоцкага і Чашніцкага раёнаў, дзе работы вядуць ужо на другой палове збожжавага кліна. Больш за ўсіх намалочваюць на Аршаншчыне, у сярэднім 45 цэнтнераў на круг. Крыху менш 40,5 цэнтнераў з гектара збіраюць дубровінскія хлебаробы. У сярэднім па вобласці ўраджайнасць складае 32 цэнтнеры з гектара. Ужо 6 экіпажаў камбайнераў пераадолелі тысячны рубеж па намалоце збожжа. Сярод іх і моладзевы камбайнер Іван Капіч і яго памочнік Яўген Сенкевіч з філіяла Цяплічны РУП Віцебскэнерга Аршанскага раёна намалацілі першую 1000 тонн збожжа. Маладых хлебаробаў ушанавалі ў полі. 1000 взяли, дойти до 1,5, можно да и до 2. Работаю я сам уже не первый сезон за этой машиной. 2 сезона в Могилевской области был комбайнером, тоже намолачивал по 1000 тонн. Ну и сюда пришел, работаю здесь, филиал Тепличный уже полгода. Сел на комбайн, взял первую 1000. Для меня это первая уборочная, иногда бывает тяжело, но старшие товарищи помогают. На сегодняшний день в области у нас 173 молодежных экипажа. И вот сегодня знаменательное событие в Аршанском районе. Первый экипаж молодежный экипаж намолотил 1000 тонн зерна первыми. Своечасовая уборка хлебных палёў дазволіць якасна правесці сельскагаспадарчыя работы з захаваннем усіх тэхналагічных працэсаў і збалансаваць структуры пасяўных плошчаў. Такую думку выказаў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас рабочай паездкі ў гаспадаркі вобласці. Зараз ва ўсіх раёнах актыўна ідзе такая работа. Адразу за камбайнамі ў полі працуюць прэс-падборшчыкі. Пры неабходнасці аграрыі гатовыя перайсці на кругласутачны рэжым прэсавання саломы. Зерновые убрать – это полдела. Дальше нужно весь комплекс работ выполнить, убрать зерновые, вовремя посеять озимое и заложить урожай следующего года. Так вот, если мы убираем на сегодняшний день зерновые, определенный объем гектаров, то всего лишь треть с этого объема гектаров мы убираем солому. Поэтому принято решение круглосуточно запустить прессование. А для этого нам нужны снова кадры рабочие. И принято опять же решение, чтобы вот именно эти кадры были городские. Здесь не настолько сложная операция, но когда мы спрессуем солому и вовремя ее уберем и освободим поля, естественно, мы подойдем к той структуре посевных площадей и качеству проведения работ, о чем говорит нам президент. Стараемся, что убирать сразу вслед за комбайнами. Особенно там, где были подсеяны под озимыми клевера. В первую очередь начали с этих полей, площадей. И следом это все убрали, скрутили и свезли. Если подсел травы, это просто необходимо, чтобы травы сохранить. Ну и в дальнейшем, что солома более качественная была для подстилки и всего остального, чтобы сохранилось до всю зиму, до весны. Ва ўрадзе краіны зараз ідзе дапрацоўка дакументаў, закліканых стымуляваць дзелавую ініцыятыву. Размова ідзе аб прэферэнцыях прадпрымальнікам і дзяржструктурам, якія гатовыя весці бізнес у малых гарадах і вёсках. Галоўны тэзіс дакумента – убраць залішнія праверкі і павысіць сацыяльную адказнасць бізнесменаў. Чакаецца, што закон стане стымулам для адкрыцця магазінаў, аб'ектаў бытавога абслугоўвання, прычым з уплатай мінімальных падаткаў. Віктор Праліч пацікавіўся, як працуе бізнес на перыферыі.
Миколай Лебедзеў, індывідуальны прадпрымальнік, развівае малы бізнес у Лепелі не першы год. Пачынаў калісьці з магазина будаўнічых матэрыялаў, а не так даўно адкрыў харчовую кропку. Прызнаецца, што пачынаць з нуля бізнес справа нялёгкая. Прычына не столькі ў спецыфіцы прадпрымальніцтва, колькі ў вялікім дакументаабароце. Бизнесу сейчас тяжело, потому что большие налогообложения и тяжело какой-то оборот. Мы выживаем за счет того, что на время летнего сезона к нам приезжают русские, минчане отдыхать, дачи здесь, поэтому покупательская способность увеличится как и в продовольственном магазине, так и в строительных материалах. А во время сезона, осенью, зимой нам очень тяжело даже заработать на налоги, чтобы оплатить налоги. Не говоря о зарплатах продавцам, они снижены у нас. Новы заканадаўчы документ якраз і прадугледжвае стымуляванне развіцця прадпрымальніцтва ў невялікіх населеных пунктах. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю сёння падрыхтавала новы механізм адкрыцця сваёй справы, які па сутнасці лібералізуе бізнес у краіне. У вёсках і аграгарадках з насельніцтвам да 2000 чалавек ІП павінны будуць плаціць падатак роўны адной базавай велічыні – 23 рублі за месяц. Акрамя таго, документ прадугледжвае мінімізаваць адміністрацыйнае ўмяшальніцтва, спрасціць патрабаванні і скараціць колькасць праверак з боку пажарных і санітарных службаў. А гэта даволі важкі аргумент пры вядзенні бізнесу. Из торговых объектов у нас на территории сельсовета только два магазина. Магазин промышленных товаров и магазин продовольственных товаров. Новый указ, который, как вы говорите, возможно, он скоро вступит в силу, он очень даже кстати, потому что тот выбор, тот ассортимент товаров, который на данный момент в нашем магазине, конечно, хотел бы быть пошире, получше, побольше. Это все в интересах населения. И если к нам сюда в городок придут люди, которые будут заниматься торговлей, у которых будет, это, во-первых, создаст конкуренцию. А здоровая конкуренция – это всегда только положительно. Колькасць магазінаў у вёсках скарачаецца. У многіх населеных пунктах пра багаты асартымент беларускіх тавараў нават не здагадваюцца. Прыходзіцца задавольвацца тым, што ёсць. Магазин, правда, один у нас. Не всегда есть, что хочется. Кафе у нас тоже нет. Хотелось бы, чтобы и кафе было, чтобы как-то и для детей более развлекательнее что-то было. А так вроде бы все устраивает. Развіццё малога прадпрымальніцтва на вёсцы – гэта і здаровая канкурэнцыя, і новыя працоўныя месцы. Пакет дакументаў па стымуляванні дзелавой ініцыятывы будзе дапрацаваны да 1 кастрычніка бягучага года. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Лепельскі і Чашніцкі раёны. Вяскоўцам вобласці на жніве зараз дапамагаюць больш за 800 работнікаў гарадскіх прадпрыемстваў. Да іншых тэм. Адразу два будынкі дарэвалюцыйнай забудовы прададзеныя з аўкцыёнаў у Віцебску. Абодва яны выстаўляліся на таргі ў 10-й раз з паніжэннем першапачатковага кошту на 80%. Найбольшую цікавасць у пакупнікоў выклікаў двухпавярховы будынак непадалёк ад парка пераможцаў у самым цэнтры Віцебска. Гісторыка-культурная каштоўнасць – частка забудовы вуліцы Калініна. На яго прэтэндавалі адразу 5 патэнцыйных уласнікаў. Таргі спыніліся на 11-м кроку, аб'ект выкупілі за 113 тысяч рублёў. Пераможца аўкцыёну плануе размясціць тут офіс турыстычнай кампаніі. Другое жыццё ў хуткім часе чакае і знакаміты клуб лётчыкаў – дом па праспекце Чарняховскага. На объект, расположенный по адресу Черняховка, 23, было подано только одно заявление. И в соответствии с законодательством аукцион был признан несостоявшимся, а участник, подавший заявление, согласился приобрести данный объект по цене, увеличенной на 5%. Цена продажи составила 78 тысяч рублей. Вот эти вот два объекта, о которых мы говорим, значит, они куплены тоже субъектами Хозяйственной Республики Беларусь. Одно будет использоваться предположительно под административно-офисные помещения, второе для размещения туристической фирмы. Усяго з пачатку года фонд Віцебскаблмаёмасць прадаў праз аўкцыёны 41 аб'ект на агульную суму больш за 480 тысяч рублёў. Прычым 27 аб'ектаў рэалізавалі за одну базавую велічыню. Працягваем выпуск. У Лепелі на мясцовым рынку адбыўся пажар. Былі сур'ёзна пашкоджаны некалькі гандлёвых павільёнаў. Падраздзяленні пажарных хутка прыбылі на месца здарэння і праз паўгадзіны ліквідавалі ўзгаранне. Ад агню пацярпелі 11 павільёнаў плошчай амаль 250 квадратных метраў. На іх знішчаны дах, пашкоджана ўнутраная абшыўка сцен, гандлёвае абсталяванне і маёмасць. У момант пажару на тэрыторыі не было наведвальнікаў і ніхто не пацярпеў. Прычына ўзгарання высвятляецца.
высвятляецца. Ратаўнікі разглядаюць версіі з парушэннем правілаў эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання. Нагадаю, што 19 ліпеня таксама адбыўся пажар на рынку ў Оршы. Там павільёны загарэліся пасля закрыцця рынку. Буйную партыю марыхуаны канфіскавалі праваахоўнікі ў Полацку. Спачатку ў аўтамабілі 24-гадовага жыхара Новаполацка у тайніку пад рулём знайшлі 30 грамаў рэчыва. А затым у ходзе аператыўных мерапрыемстваў у кватэры 31-гадовага палачаніна адшукалі яшчэ больш за кілаграм 300 грамаў высушанай марыхуаны. Узбуджана крымінальная справа. З пачатку лета на тэрыторыі вобласці праходзіць спецыяльная аперацыя МАК. Намаганні праваахоўнікаў накіраваныя на тое, каб вывести з абароту максімальную колькасць раслін, якія утрымліваюць наркотык. Нами уже изъято 52 килограмма наркосодержащего сырья. Это второй результат в республике. За выращивание наркосодержащих культур усмотрена административная ответственность. Штраф до 20 базовых величин. Плюс очень тонкая грань между административным правонарушением и между преступлением. Сорванное растение, даже если оно не будет высушенным и будет храниться хозяйкой либо хозяином, уже будет рассматриваться как преступление, предусмотренное статьей 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это хранение наркотических веществ. Усяго з пачатку года за вырошчванне канопляў і маку праваахоўнікі вобласці прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці больш за 350 чалавек. Узбуджана звыш 300 крымінальных спраў у сферы незаконнага абароту наркотыкаў. Апошнія 2 гады колькасць выяўленых злачынстваў вырасла. Ананімныя ДНК-экспертызы па ўстанаўленні спрэчнага бацькоўства пачалі рабіць віцебскія эксперты. Наша вобласць стала трэцяй у Беларусі, дзе праводзяць такія даследаванні. Увогуле, генетычныя экспертызы ў Віцебску робяць з 2014 года. Аднак дагэтуль для іх неабходным было азначэнне суда або заява і абавязковая прысутнасць абодвух бацькоў і дзіця. Пры гэтым матэрыялы для даследавання адбіралі непасрэдна ў лабараторыі. Цяпер зрабіць гэта можна ў хатніх умовах. Журналістам на брыфінгу прадэманстравалі алгарытм дзеянняў, а заказаць ДНК-экспертызу можна ананімна без прад'яўлення ўсіх дакументаў. Зрабіць гэта можа нават трэцяя асоба. Прысутнасць удзельнікаў экспертызы не абавязковая. Официальные экспертизы проводятся либо по определению суда, либо в добровольном порядке на договорной основе. В любом случае приходят все заинтересованные лица, предъявляют паспорта, мы отбираем у них образцы в условиях лаборатории и проводим экспертизу. В течение 30 календарных дней готово заключение эксперта. Либо мы его направляем в суд, либо мы выдаем на руки заявителю. И тогда это все имеет юридическую силу, потому что мы сами видим, у кого отбираем, люди с документами. А при анонимном эта информация только для того, кто написал это заявление и кто отобрал образцы. То есть в суде в любом случае его не признают. Юридической силы в суде эти экспертизы иметь не будут. З пачатку года ва ўпраўленні Дзяржкамітэта судовых экспертыз выканалі больш за 100 генетычных даследаванняў, прычым не толькі па ўстанаўленні спрэчнага бацькоўства. Быў выпадак, калі пацвердзіць мацярынства хацела жанчына. Яна падазравала, што ў радзільным доме немаўля маглі выпадкова падмяніць. Аднак ДНК-экспертыза развеяла ўсе падазрэнні. На гэтым пакуль усё. Галоўныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. На гэтым наш выпуск завершаны. Далей паведамленне сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max, рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом.
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Ветер паўднёва-ўсходні 3-8 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 10-15, днём ад 23 до 28 градусаў цяпла. У Віцебску без істотных ападкаў, тэмпература паветра ўначы плюс 12-14, днём плюс 23-25.